Пасля выбарчага фарсу ў крамлі многія беларусы нутром адчуваюць, што ў нашай краіне можа пачацца нешта вельмі недобрае. На сувязі з рацыяй палітык, гістарычная постаць, лідар руху вольная Беларусь Зянон Пазняк, вітаю вас. Добрый день. Рация. Выданне Foreign Policy апублікавала артыкул, это ж аўтарытэтнае выданне нібыта. Ну, яны канстатуюць, што расійская ядравая зброя сёння ў Беларусі. Гэта пагроза, гэта небяспека, пра якую вы казалі яшчэ ў 90-х годах. Ці сапраўды рызыкі для нас могуць быць фатальнымі? Так у вас спытаюся. Рызыка для Беларусі незалежна ад таго, ёсць там ядравая зброя ці няма. Таму што існуюць дзве станцыі, дзве расійскія базы. Адна ў Ганцевічах, а другая ў Вілейцы. Дык вот тая, што ў Ганцевічах, яна на 4,5 кілометры аж да Атлантычнага акіяна выяўляе раннія запускі ракет. Это вельмі важная станцыя. Для России она российская. И другая станция, что в Вілейцы, она контролюе на 10 тысяч километров всю информацию, якую дают российские подводные лодки. А российские подводные лодки по всех океанах с ядровыми ракетами. Вот. И вот в Беларуси идет координация ядерной стратегії Росії. Тому немає ніякого значення, є тут ядрова зброя чи нема. Як тільки, скажімо, Москва почала б який ядерний удар, там чи авантуру ядерну, то першим чином удар був би нанесений по Білорусі. Так. А що дотичить ядерної зброї, яку ввели там недзе під Осиповичами їх тримають быццам би, ну, то, конечно, гэта такі раздражальнік, які можна захад палохаць, там шантажировать. Вось. Але, в прынцыпе, ён нічого не рашае у сэнсе захавання нашай нацыі, нашай дзяржавы. Вось гэтыя дзве станцыі ў Вілейцы і ў Ганцевічах, яны павінны быць ліквідаваны, выведзены з Беларусі. Тады мы можам гаварыць аб нашай бяспецы. Украінскія хакеры атрымалі інфармацыю, зламалі паштовыя серверы Крамля, выходзіла публікацыя ў брытанскім таблоідзе The Sun. Ну, там перапіска, вот ліст такога Вячаслава Володіна, вядомы шавініст, там старшыня іхнай Дзярждумы, Пуціну за 30 лістапада. Ён канстатуе, спасылаецца на нейкія там закрытыя сацыялагічныя даследаванні, што там напружаная сітуацыя ў расійскім грамадстве, патрэбная разрадка, і для гэтага трэба здзяйсняць экспарт хаосу. Ну, то бок, это гібридная вайсковая пагроза за мяжу. І тут выбар невялікі. По вялікім рахунку это все можна здзяйсняць з беларускай тэрыторыі. Як вы лічыце, пасля вось гэтых вось так званых выбараў, ці пачнецца нейкая вось вайсковая пагроза з беларускай тэрыторыі у дачыненні да краін Балтыі? Ці ёсць такая рызыка, тады ж можа і ў нас разгарэцца вайна? Што датычыць гэтых паноў, якія там нешта вяшаюць, типу Володіна, это банальныя рэчы. Вось, таму што стварэнне хаосу гэта палітыка КГБ, і яна гэту палітыку часта выкарыстоўвае. І калі пачалася вайна ва ўкраіне ў 22-м годзе, шырокая вайна, то яны гэта пастаянна выкарыстоўваюць і ў Афрыцы, і на Блізкім Усходзе, і вот у Ізраілю, што адбылося. Без Расіі гэта б не было. І такім чынам нічого тут новага няма. Што датычыць таго, што не пачне тут нейкую новую вайну Лукашенко, это все глупства. Это все всякие тут жоўтыя памыйкі гавораць, нейкія асобныя там людзі, яны там шамполяцца ў Ютубе, все это глупства, не трэба на это звяртаць увагі. Не патрэбна Лукашенку ніякая вайна, не будзе ні на кого нападаць. Это ўсё, што вот робіцца, падрыхтоўка войска, тыя заканадаўства, якія яны прымаюць, там по позву военкомат, гэта падрыхтоўка вайны супраць свайго народа. Трэба разумець, што асноўны вораг Лукашэнкі ёсць беларускі народ. І ўсё гэта сваё
никчемное законодавство. Я уже про это говорил, и то, что расстреливать можно людей, и то, что без попереджения войска и милиции может стрелять у народ, и все эти подходы для объявления военного становища. Усё гэта з прикидкой на то, что придется воевать с народом. Только белорусского народа он боится. Но трэба элементарно разуметь, куда, на кого там Лукашенко будет нападать? На Балтию? Это все не так. Это все робится адпаведным чынам, каб полохаць, каб ствараць нейкае ўражанне. На самой справе, паўтараю, третий раз, рыхтуецца вайна на знішчэнне беларускага народа. Яны толькі дзеля гэтага ўся іхная палітыка. Пытанне аб працягу вайны ў Еўропе вырашае Москва, а не Лукашенко. Вот это трэба разумець. А пакуль ситуация такая, что Москва не будзе этим займацца, во всякім разе до конца года, пакуль не адбудуцца выборы у Злучаных Штатах Америки. Тым больш, што цяжкае становішча на украінскім фронте. Вот. Тым больш, што у Путіна ёсць пэўныя поспехі ў Еўропе. Працуе іхная агентура, я б сказаў бы, прафесійна працуе. Это ж подумать, узбудить всю Европу, вывести на улицы фермеров, блоковать дороги и створить такий кавардак во всім Єврозв'язі. Вот. Это треба улічувати. Не кажучи, як професійно працюють яны, каб сутыкнуць Польшу з Україною, ну і так далей. І тое саме адбываецца ў Балтыі. Ось. Таму тут сведчанне того, што Еўразвяз, заходні свет, у плане информационном и в плане гибридной войны бездопоможны, ну не то, что бездопоможны, амаль бездопоможны перед Россией. Россия перемагае зараз на фронтах гибридной войны. Самое дрэннае, что на Заходе многие этого еще не разумеют. Ну, просто не разумеют, что отбывается. Вот. Тому ситуация погрозливая, вельмі погрозливая для нас, безумовно. Але пакуль што гэта яшчэ адбываюцца такія тактычныя мерапрыемствы і лямант жоўтых усякіх там ютубаўскіх экспертаў. Ну вот эти нарративы, что война, войсковая эскалация, что все это нарастае, ну это и мое меркаванне, я таксама сею гэтыя наратывы, пры гэтым ніхто мяне не падкупае, такое вось маё меркаванне. Просто супакойцеся. Вот. И больше спокойно оцениваете эту ситуацию. Вот. Тут выказывались и такие думки разумными людьми. У руку, что калі б Еўразвяз разумеў бы сутнасць путинской стратегии и сутнасць этой войны, то он бы зразумеў, якую ролю в этой войне адыгрывае Беларусь. Вот Путин это разумеет, вот российцы это разумеют. И не выпадково, что перш чым ударить по Украине, треба было захопить Беларусь. Это элементарная речь. Заход этого не разумеў. Наадварот, яны еще проводили там политику, что это все блеф. Вот. Так вот, вельмі важно зараз спыніць дыскрымінацыю беларусаў у Еўразвязе па ўсім свеце, спыніць гэтыя дурацкія санкцыі. Яны, акрамя шкоды Беларусі і народу, нічога не даюць. Абсолютно. Это просто... Не слухаць это, не хоць бы не разумеюць, у чым справа. Так вот, это трэба спыніць і заходнюю палітыку накіраваць на тое, каб падняць Беларусь, каб пазбавіцца рэжыма Лукашэнкі. Магчыма, спатрэбіцца нейкая сілавая аперацыя. Не абавязкова, каб умешваўся Захад. Есть магчымасць з полка, нашего полка Каліновского, стварыць армію. Элементарна, калі праводзіць палітыку адпаведна. Вот. Таму ёсць шмат варыянтаў, ёсць магчымасці, калі б это там былі стратегі і разумелі, што адбываецца і што можа быць, мелі падказнасць за лёс сваіх нацый, сваёй Еўропы, то, напэўна, нешта рабілася. А то, што мы бачым зараз, ну, гэта просто сведчанне таго, што людзі не разумеюць, што адбываецца, думаюць, што ну неяк жа ж будзе,
што неяк можна заключыць нейкі мір там з Украінай, з усімі, потым нейкі зноў вярнуцца на нейкі, яны не разумеюць этого. Но ім розум не ўставіш. Ім розум не ўставіш. Я ўвесь час жартаваў, што калі вот спатыкаўся часта з заходнімі палітыкамі, быў у Парыжы, размаўляў там з намеснікам міністра замежных спраў, ну, боже мой, ён нічого не разумее, што адбываецца ў Беларусі, ўсё. Дык я казаў так, што вся бяда Францыі ў тым, што яны не жылі пры парыжскім гаркамі КПСС. От каб яны пажылі б як палякі, ну то разумелі. Вот палякі разумеюць, таму што не жылі при этой советской системе, они разумеют. Тому тут ситуация такая, что нам, белорусам, повторяю, мы великий народ, мы великая сила, мы разумные люди, сподівання на себе, у першую чаргу. По-перше, мы только сами себе вызволим. И у нас силы есть. Вось. И треба на гэта звертать увагу. И зразумела, что треба робить. И починать треба, сябры белорусы, с того, что наша мова беларуская, мы белорусы, мы люди великой культуры, и гэта трэба ведаць и обороняць. И гэта робіць нас силой. Вот з этого трэба пачынаць. З сэрца, з душы. Як тут ёсць, значит, все будзе. Потому что калі не будзе пассіі, калі не будзе пассіянарнасці, ніякая тэхналогія не паможа. Вот Европа, яна тэхналагічна развітая. Конечно, и зброя, все развито. Но там няма никакой пассіянарнасці, она проигрывает. А Иран, Китай, Россия, они выигрывают. У них есть злая пассіянарность. Всех этих пиндосов, всех этих, их назлоба вот эта, какая из них пре. Она их вымушает, она дает им мотивацию. Но это же элементарная речь. Мы же бачим, на вот этой Ким Чен Ын. Вот. Это диктаторские режимы, яны на глебе ненависти, яны грамадства свое змогли примусить, поскольку, как кажуть, индивидуальность задушена, вот, подпасть под это вот пресс такой вот запрограммованной пассіянарности. Вот. Так вот, повторяю, чем выигрывают украинцы? Народ, потому что они крепко стоят за Украину. Для их Украина это они ніколі не кажуть, не погодяцца, каб пакінуць Крым там расейцам, то што ніколі. Яны готовы воевать до конца. Вот. Украинцы показали себе моцнай пассіянарнай нацыі. Конечно, есть там проблемы, я разумею, там 30% этих рускамоўных, там и шмат людей советских, яны уцекают, и все. Але основная сила – это пассіянарная сила. И на гэтым яна трымаецца, на гэтым выигрывает. Вот. А пачынаць трэба вот з гэтага, з нацыянальнай сведамасці, з мовы, з культуры, калі вам плююць у вочы, слухайте, калі вас абзываюць усяляк, ну вы ж не выцірайцеся, вот, а стойце за себе. А калі, как кажуць, локаць да локця, тады будзе сила. Вот. Таму наше становішча, конечно, цяжкое, мы бачым, як геноцид адбываецца, ўсё, вот, але у нас ёсць надзея, ёсць перспектыва. Ось, тому треба ось тыя рэчы, пра якія я кажу, яны паступова, яны накаплююцца, яны развіваюцца. Трэба сведама гэта разумець. Ось, і ніякім разе не кідацца ў паніку, не піць валер'янку, як вы кажаце. Ось, у любой сітуацыі трэба захаваць спакой духа і сілу, і тады можна змагацца. Вот, мы пераможам. Я, напрыклад, гэтым не сумняваюся. Беларусь будзе вольнай, вялікай краінай, і будзе шчаслівы народ, все вернуцца. Трэба перажыць гэты час. Вот. Толькі не падаць духам і не упадаць у паніку. І цвяроза расцэньваць, што адбываецца, не слухаць усякіх балваноў у памылках Ютуба. Рацыя. Вайна супраць беларускага народа, вайна на вынішэнне, пра якую вы кажаце. Ну яна же сёння ідзе. Ну вось гэтая пікавая фаза, калі яна можа пачацца, пры якіх умовах, вы маглі б патлумачыць? Калі накопіцца сіла і ўзнікне некая сітуацыя, ну ўзнікне абавязкова. Ну, абавязкова ўзнікне, таму што сітуацыя такая, якая нестабільная. Вось. А наконт таго, што калі дакладна, это сказаць ніхто не можа.
але калі не будзе яна накоплена, калі не будзе этого разумення, то яна не будзе ніколі. Вот. Таму гэта вельмі важна. Разумееце, вот 30-е гады пропаганда была, быў жалезны занавес, пропаганда настолькі была моцная, мільёны людзей знішчылі. І людзі, геноцид, вынішчалі нацыю, і людзі не разумелі, што іх забіваюць за тое, што яны людзі. Это я вельмі добра ведаю, добра адчуў, бо я займаўся курапатам. 100% амаль, што тут уцякло толькі пару чалавек. Ніхто нават не ўцякаў. Выводзяць іх з машыны, яма настрэленая, яма ўся ў трупах, іх ставят на колени, а яны кричаць: за што? Не разумелі, за што? За то, что ты человек. Беларус не мог это уявіць. Вот. Насколькі важна разумець, хто нашыя ворагі і што яны ад нас хочуць. Бо калі вораг хоча цябе забіць, і ты будзеш пытаць, за што, так? Ці прасіцца, то табе смерць. Ты павінен гэтого ворага забіць. І вот цяпер у нас настаў такі час, ідзе вайна. Рыхтуймася да гэтага. Калі мы да этого не падрыхтуемся, яны нас знішчаць. Элементарныя рэчы. Вы паглядзіце, вот апошнія дні, што адбываецца. Адвакатаў, вот всіх, пачыстую. Толькі тыя, хто абаранялі по праву, по закону, абаранялі людзі, который адвакат. Все, іх у турму. Хто паспеў уцячы, той уцёк. Родзічаў тых людзей. Людзі, якія засталіся без кармельцаў, арыштавалі там іхных бацькоў, сыноў, яны сядзяць у турме. Есці няма чаго, ім памагаюць за мяжы, самі беларусы. Дык вот тым людзям, якім дапамаглі, іх назвалі экстрэмістамі, таму што яны атрымлівалі прадукты, а гэта была зброя экстрэмізму. То, што яны ели, яны былі экстрэмістамі. Вы разумееце, што это адбываецца? Тут не трэба ніякай логікі. Тут што хочаш, трэба сказаць, каб вас забіць. Ну, вас же забіваюць. Вот. Таму гэта вельмі важна зразумець. Калі зараз будзе тое самае, што ў 30-х годах паўторыцца курапат. Вот калі это пачалася, геноцид калі пачаўся? У 19-м годзе. Калі Лукашенко аддаў загад разбураць крыжы, ламаць курапаты. А это сакральное место. Это память про геноцид. И вот з гэтага пачалося. А 20-й год это, кажуць, стымуляваў, і все пашло. Вот з чаго пачалося. Таму зараз гісторыя, я лічу, што Господь Бог дае нам, беларусам, выпрабаванне. Хочаце жыць? Зразумейце, што трэба шанаваць сябе, шанаваць сваё жыццё, сваю культуру, сваю мову, шанаваць Бога і ведаць, хто ваш вораг. А вораг ваш сатана у вобразе Расіі. Это сатанінская краіна. Вы паглядзіце, што яны гавораць, што яны мнішчаюць, пачытайце іхную літаратуру, паглядзіце іхных этих прапагандыстаў на тэлебачанні, што яны гавораць. Это не можа гаварыць чалавек нармальны, які з'яўляецца, ворагам, там, сацыяльным ці якім. У іх другая лексіка была б. А гэта што такое? Вот это трэба зразумець, што вайна ўжо сусветная пачалася, а думанне, што нехта нешта зробіць за нас, толькі мы самі. Толькі мы самі. Таму я нікога не аблічаю, я проста рэальна бачу, што можа быць. Бо калі б мяне расстрэльвалі ў курапатах і вывелі б з машыны, то альбо я аднаго там паспеў бы загрызці ці забіць, альбо я кінуўся б уцякаць. Хай бы мне застрэлілі, калі я уцякаў. Не становіўся б на калені, каб мяне у яму эту стралялі. Так вот, зараз мы ўжо амаль перад такім, амаль што перад ямай. Яшчэ нешта думаем. За што? За то, што беларус, за то, што чалавек. Я трошки тут ужо эмоцыі ударыўся. Прабач, але часам прасцей выразіць некаторыя думкі эмацыйна, чым рацыянальна. Яны, можа быць, лепей усваиваюцца. А на самой справе, конечно, это все разглядаецца лагічна, рацыянальна. Все мы бачым, як не выконваюцца законы, і што яны гавораць.
вот, якія законы прымаюцца, як адносяцца да людзей, ўсё это відавочна. Вот. Таму мы зараз знаходзімся ў цэнтры гібриднай вайны за выжыванне. Калі не будзем змагацца, то рана ці позна нас могуць знішчыць. Мы не павінны гэтаму паддацца. Вот. І паўтараю, не трэба спадзявацца ні на якую Еўропу, ні на кого, толькі на сябе. Будзем моцныя, будуць паважаць. Вот у якім я гаварыў, каб это лагічна, стратэгічна стварыць войска, беларускую вызвольную армію, вызваліць Беларусь. Так вот, ніхто яго ствараць не будзе, акрамя нас. І зараз дыскрымінацыя беларусаў па ўсей Еўропе. Чаму? Таму што мы слабыя. Вот калі мы будзем сіла, калі мы нешта засведчым, вот тады будуць намі лічыцца, тады будуць нас памагаць нам. Толькі тады. Вот. 20-й год, калі увесь народ выйшаў на гэты фестываль, вельмі ўсё было прыгожа, правакацыя это. Вот. Але глядзіце, якая была кругом ва ўсім свеце падтрымка. Людзі не разумелі, думалі, што это вот. Таму гэта была дэманстрацыя сілы. Хай сабе это была дэманстрацыя такая, спектакулярная, так сказать. Можа, людзі не ўсё разумелі, але это дэманстрацыя таго, што беларускі народ, высокі народ, ён не прызнае дыктатуру, ён выйшаў супраць. І гэта было сведчанне вось этой волі, сілы. І паглядзіце па ўсім свеце, якая была павага. Была павага. Я размаўляю з некаторымі палякамі, яны казалі, несамовіта. Яны былі настолькі ўражаны вось этой культурай, высокім узроўнем, як это вот дэманстрацыя была. Ну і вот все знішчылі, все глумілі, разбілі, людзей турмут, душаць, і ў нас няма ніякай сілы. І нас не паважаюць. І нас дыскрымінуюць па ўсім свеце. Рэальна ж так. Вот. Таму ведаема, што гэты час даў нам выпрабаванне. Я ўпэўнены, мы это выпрабаванне вытрымаем і зробім вынікі. Я гэта інтуітыўна адчуваю, што так будзе. Звычайны глядач, напэўна, спытаецца, як вы сабе гэта сёння ўяўляеце ў Беларусі, дзе ёсць прыкметы генацыда, дзе так збудаваная сістэма, што проста не піскнеш, вот што нам рабіць? Таму што одна маленькая памылка, значыцца, гэта інфармацыйныя сістэмы так працуюць, лёгка вылічыць чалавека, но немагчыма змагацца, так? Што вы на гэта скажаце? Якім чынам людзі могуць гэтаму процідзейнічаць сёння у тэхнічным сэнсе? Людзі могуць гэтаму супрацьдзейнічаць. Не падтрымліваць гэты рэжым. Не лічыць, што ён мае права на забойствы, на каранне, на схапленне. Это вялікая сіла. І не абавязкова гэта крычаць на вуліцы. Важна это разумець, яднацца між сабой. Калі небяспека безумоўная, трэба выязджаць. А на захадзе тут трэба таксама вялікую работу правесці, каб гэтым людзям памагалі, таму што это асобыя ўмовы. Таму зараз, каб захаваць свае сілы, трэба, логіка всякай падпольнай работы, канспірацыя. Мы зараз знаходзімся ў такіх умовах, што мы павінны накапліваць сілы, але не аддаваць поводу, каб нас знішчылі. Гэта адзін момант, а другі момант, калі зразумела, што знішчэнне будзе, трэба з'язджаць. Трэба з'язджаць. Это цяжка, але трэба з'язджаць. І накапліваць сілы за мяжой Беларусі. Мы не першыя у такім лёсе. Вельмі шмат краін это перажывалі і цяпер перажываюць. І нават, можа, больш драматычныя, чым у нас. Я ўжо не кажу там пра курдаў, пра Кубу і так далей. Так што гэта нічого новага. Але трэба разумець, трэба сілы скапліваць, трэба кантактаваць, салідарызавацца, разумець, што казаць, што не казаць. Зрабіць усё, каб карныя групы, карнікі не маглі падкапацца, знішчаць там
то, что у вас у телефоне, там все это треба робити. Это новый, это военный час. Это йде война. Вот. І треба зрозуміти, що йде війна, треба діяти у воєнних умовах. Но наша нація пережила не одну війну. И в 17-м, и в 18-м году, и в 41-м, и в 39-м. Не одну ж войну пережили. Вот. Тому треба розуміти, що це йде війна. І відповідним чином себе поводить, накапливать силы таким чином. Вот. І не лямантувати, що ніхто там нам нечто зробить, поможе. Нічого подобного. Давайте по-мужчинську, як кажуть, ну, розуміти, що, як треба. Вот. Тому чекання того, що ніхто скаже некую істину, некую там палочку-виручалочку, такого не повинно навіть бути. Ніхто нічого не може сказати і не має морального права сказати, да і не вміє це сказати. А треба розуміти нашу ситуацію, як у її змагатися. Вот. Ну і у цій ситуації будучиня за народом, тому що народ живе вічністю, народ живе поколеннями, а диктатори живуть своїм веком. І навіть 100 годов ніхто не прожив. Яны все равно кончаются. Нават калі кажуть, ну не ўзнікне некай ситуації соціальної, то яно все равно кончится, так як здох Сталін. І все по-другому почалося. Вот. Тому гэта трэба разумець, што вельмі важна з'яднацца, солідарызавацца, захаваць сілы, вось, і ў адпаведным часе уваскрэснуць. Наша акупацыя была больш 200 гадоў. І як яна пачалася, як называлася наша нацыянальная ідэя? Адраджэнне. І адрадзіліся, а колькі жыццю паклалі. І Каліноўскі, і ў 17-м годзе, якая была, і Балак-Балахович, якого забілі. Але адраджэнне. Таму так і тут. Нічога не канчаецца. Перажываем цяжкі час, але будучыня ёсць у нас, не ў рэжыме. А ў нас ёсць будучыня. Толькі трэба, каб зрабілі вывады з нашай гісторыі і паменей было пахвяр. Вось. І паболей перамог. Все это магчыма. Рацыя. Што тычыцца, ці заслугоўвае Лукашенко кіраваць Беларуссю? Пайшлі такія наратывы, Зенон Станіславович на рацыі рабіў інтэрв'ю з Александром Апейкіным. Гэта выканаўчы дырэктар фонда спартовай салідарнасці. У 20-м годзе з бел-чырвона-белым сцягам, значыцца, у першых шэрагах калонаў па-беларуску размаўляе. І вось што ён сказаў. Я нават сабе пэўныя наратывы выпісаў. Яны паўтараліся, дарэчы, па прапагандысцкіх тэлеканалах там у Беларусі. Ну, што Лукашенко па-іншаму не мог. Мы ўсяго не ведаем. Это што тычыцца нападу на Украіну. Дзяржава функцыянуе эфектыўна. Транспарт ходзіць і нават хадзіў падчас пратэстаў. Лекары лечаць. Ну а забойствы, палітвязні, ну палітычная барацьба, это нормально. Сунуўся ў палітыку, будь гатовы. Ну і што за беларускую мову там у патыліцу ў Беларусі не стралялі? Ну сапраўды до 20-го года я быў беларускамоўны. Толькі перавага. Ну што вы думаеце пра вось гэтыя наратывы? Якая іх прырода? Да нічога не думаю. Людзі шукаюць некія прымітыўныя словы для апраўдання сваёй нікчэмнасці. І думаюць, што ім павераць. Па якого Лукашенко вы гаворыце? Здраднік, які здрадзіў усёй нацыі. Ён жа здаў дзяржаву чужым войскам. Ён жа ліквідаваў законы. А колькі людзей забіта? Пра што вы гаворыце? Таму тут няма пра што гаварыць. Якая тут логіка? Як у тым судзе, як кажуць, не судзіце яго у яго же дзеці. Быў такі анекдот. Так што гэта не тая тэма, якую можна абмяркоўваць. Вот гэты яшчэ самы Апейкін, я думаю, пасля люстрацыі можа пайсці пад следства. І тады будзе апраўдвацца. А зараз гэта апраўданне рэжыму, апраўданне забойстваў, апраўданне Лукашэнкі, апраўданне здрады. Ось, это брыдкія словы. Так себе чалавек не павінен паводзіць. Асабліва ў стане гібриднай вайны. У стане таго, што тысячы людзей, 35 тысяч за рэшоткай. А колькі забілі? То мы знаем, колькі забілі, а людзі не знаюць яшчэ, колькі памерла. Вот. А якія
умовы для людзей, для жанчын. Яны выйшлі маладыя дзяўчаты, яны ўжо дзяцей не будуць мець, таму што яны начавалі на ледзяной падлозе, якую палівалі вадой і хлорам. Для чаго это рабілася? Каб зрабіць калекаў. Таму гэта даравана ніколі не будзе. І всякія такія размоўчыкі, што тут вот ён, значыць, нешта тут хацеў. Вот, за гэтыя гаворкі трэба будзе адказваць. Нікога вы не шукаеце, панове калабаранты. На гэты раз, калі то рэжым упадзе, нікога па галоўцы гладзіць не будуць. Это вельмі сур'ёзна. Мы ўжо перажылі і сталіншчыну, і курапаты, і на гэты раз адказнасць будзе па поўнай. Я хочу у вас пытаться про трагедию у Варшаве, забойство нашей земляшки Лизы Герцен. Мы, шчыра кажучы, нічога не давали на наших YouTube-каналах про эту трагедию. Я просто не ведаў, што можна сказаць, якія можна з гэтага зрабіць высновы. Бачыў кадры, што вы вось гэтую жалобную цырымонію пахавання наведалі разам з жонкай. Што вы можете про гэта сказаць? Ну, что это великое несчастье. Это тыповое несчастье, потому что у грамадстве есть такие люди, они были заўсёды и будут. И тому грамадство повинно иметь отповедные законы и отповедный моральный дух, отповедный свет. Гэта пабольшылася тады, калі людзі адышлі ад Бога. Калі пагоршылася маральная і сацыяльная абстаноўка сярод людзей. Вот тады, калі гэта адбываецца, тады людзі перастаюць змагацца са злом. І вось такіх выпадкаў робіцца болей. Тым больш, што шмат у грамадстве такіх з'яў, якія спрыяюць вось такім неадэкватным людзям паяўляцца са сваімі злачынствамі і не несці за гэта пакаранне. Ну вот прыклад Брэйвік. 83 асобы забіў. Гранату ўзарваў перад там парламентам і там пазабіваў людзей. А вынік? Вы ведаеце, можна не гаварыць. Вот калі да такіх бандытаў адносіцца такім чынам, ну то яно будзе стымуляваць тады все это. Я, напрыклад, усё вот колькі я себе памятаю, то я для себе говорю так: гвалтителяў трэба расстрэльваць. Это самое страшное злачынство, якое можа зрабіць чалавек супраць другога чалавека. Меншае было злачынства, каб ён просто забіў бы. А ён жа згвалціў, ён знішчыў, ён жа абгадзіў душу, годнасць чалавека. А вы ведаеце, што ён яе задушыў і гвалціў мёртвую? Это жывёла што, павінна жыць? Так што тут взаимозвязано і вяртанне да Бога, і маральныя каштоўнасці, і нацыянальныя традыцыі, і заканадаўства, якое павінна быць адпаведным. Вот. На жаль, вот настрой у грамадства такі, што ён спрыяе паяўленню такім людзям. Яны праяўляюцца ў сваім бандытызме. Вот. Ну вот, так што гэта павінна стаць навучкай. І не павінны выкарыстоўваць всякія маргіналы у сваіх палітычных інтарэсах. Потому што людзі, якія жывуць ненавісцю, яны думаюць выкарыстаць гэта ў сваіх інтарэсах. Хопіць гвалціць. А што это за лозунг такі? Это што, усе гвалцяць і давай хопіць больш не будзем? Разумееце? Это лозунг ненавісці. Калі дакладна гаварыць, то трэба сказаць стоп гвалтаўнікам, стоп бандытам, стоп злодеям, стоп карупцыянерам. Абсолютно ясны пасыл павінен быць. Якое злачынства, хто што робіць, і гэтаму паставіць крэс. А не пераводзіць на ўсё чалавецтва. Разумееце, это тонкія рэчы, але я просто бачу, што такія вот трагічныя рэчы, што адбыліся, это трагедыя, это ну просто вось. Знаходзяцца людзі, якія хочуць выкарыстаць гэта яшчэ ў нейкіх сваіх
інтарэсах і ладзяць свае перформансы. Ну, тут уже не буду тлумачыць, але, на жаль, такое ёсць. Ось. Таму пакуль будзе такі маральны ўпадак у грамадстве, бязбожжа, адсутнасць эмпатыі, любові да бліжняга, а это развіваецца, да этого часу такія вот пачвары будуць вылазіць на паверхню. І, дарэчы, толькі заканадаўства нічого не вырытае. Вера, маральны ўзровень важнейшы. Вот. А заканадаўства, конечно, павінна быць прыведзена ў адпаведны парадак і выконвацца абавязкова. Тут, канешне, дзе-якія каментатары з вами паспрашаюцца ў частцы смяротнага пакарання, у тым ліку ў хрысціяне, ну, не пра гэта, ў прынцыпе, размова. Это, так сказать, мой эмацыйны пасыл, насколькі я жорстка гэта ацэньваю. Конечно, калі б ад мяне это залежала, я б не прыняў бы такого рашэння, ось, і абгрунтаваў бы, чаму не. Але пажыццёвае зняволенне для такіх людзей павінна быць. Асабліва ў такой вот страшнай жорсткай форме, якая зневажае усіх людзей. Это просто пляванне на чалавецтва. Паслухайце, што адбылося. Вот. Таму не, безумоўна, гэта не тое, што я настаиваю, именно так павінна быць. Это форма, у якой я выражаю асуджэнне вось гэтай з'явы. Рацыя. Зенон Станіславович, тое, што тычыцца дыскрымінацыі, праблема па Літве, якую вы паднялі, у чым прырода, ну, пэўнай дыскрымінацыі беларусаў, так, там пазбаўляюць гэтых відаў на жыхарства, шукаюць шпіёнаў, там, напэўна, і праўда, нямала зараз рознай агентуры ў Вільні, так? Ну, все-таки это, напэўна, все-таки перайшло нейкія чырвоныя лініі, так бы мовіць. У чым прырода гэтых паводзінаў? Прырода элементарная. У Літве вельмі шмат расійскай агентуры. Скажем, чалавек публічны, які з'яўляецца там аўтарам на радыё, на тэлебачанні, ён гаворыць аб тым, што беларусы это не нацыя, это не народ, это губерня России, што яны адсталыя, што яны генетычна непаўнавартасныя, што гэта звяр'ё, якое, так сказать, адмовілася ад мовы і так далее. Это вельмі такія брыдкія гопніцкія словы. І вот этот человек это гаворыць, правда, на яго падалі ў суд. Нашоўся там дэпутат з Еўрапарламента, які не вытрымаў, не ў суд, а паліцыю, каб расследавалі яго гэтыя выказванні. І ён не адзін такі. Ёсць такі Лаўрыновіч, я слухаў яго. Вот Беларусь вядзе супроць нас войну, и тому это недружественный нам народ. И поэтому мы все их должны проверять. Это вот человек такое говорит, и вот глядишь на его, он с неба звалился. Что, у политицы такие речи не говорятся? Это самое, Німеччина 30-х годов. А чему такое говорится? Потому что это успрымаецца, это агентурная работа, каб узбудзіць міжнацыянальную ненавісць. І аб гэтым гэты ж самы чалавек, і вот гэты ж самы Рамановскі, яго прозвішча, які там на тэлебачанні, ён гаворыць, што калі вот што-небудзь пачнецца, то гэтай нацыянальнай меншасці будуць у нас усіх страляць. Вот, што это нашыя ворагі. Ну то ўсё ж запісана. Можна паслухаць па тэлебачанні это ўсё. Значыць, гэта сістэмная работа агентуры, системная, по узбудженню национальной ненависти в громадстве. Это системная работа. Бо калі б, разумеете, ну, человек нечего там не разумел бы и был бы супраць, он бы не уживал бы такой лексики. Он бы не уживал бы таких образливых слов, за якіх трэба, накажут, ну, под криминал. А это системная работа для узбудження вот таких вот речей. Она проводится на ідзе. І што самае цікавае, сацыялагічныя даследаванні, якія праведзеныя ў Літве, они показывают, что звычайныя люди, літвісы, яны на 2/3, на 75%, яны добра адносяцца да беларусаў. Там нема такой вот. Значыцца, гэта працуе добра арганізаваная невялікая група людзей,
якая узбуджае ненавісць у Вільні ў літвійскім грамадстве. Так што вот тая гібридная вайна, у цэнтры якой агентура расійская, яна па ўсім свеце. І у Літве яны знайшлі вельмі, так сказаць, слабую зону. Вельмі слабую зону. Таму што узровень тых палітыкаў, якія зараз ва ўладзе, маю на ўвазе кансерватараў, ён проста паказвае, што не разумеюць, што адбываецца. Яны это талеруюць, яны это падтрымліваюць. Яны думаюць, што выступаючы з яра нацыянальных літвійскіх пазіцый, што гэта ім падабаецца, яны не разумеюць, што это правакацыя, што так не можна. І элементарныя рэчы, элементарныя рэчы. Значыць, што ёсць гарантыяй свабоднай Літвы? Конечно, еўразвяз, это все зразумела. Але ідзе вайна. І вот што гарантыяй у гэтай сітуацыі з'яўляецца? Першую чаргу Беларусь. Дэмакратычная, вольная Беларусь. І ёсць гарантыяй літвійскай незалежнасці. І таму беларусы, якія прыязджаюць, якія ўцякаюць ад генацыду, трэба іх спатыкаць нармальна. Трэба ім даваць магчымасць беларускіх школ, каб надпісы ўсюды ў Вільні былі па-беларуску, як у Польшчы. У Польшчы зайдзіце любы трамвай, ідзіце установу, ўсюды па-украінску напісана. Украінскія школы ўсюды, палякі разумеюць, што такое вайна і як успрымаць сваіх сяброў. Тут ідзе сітуацыя такая, каб з беларусаў зрабіць ворагаў. Яны ж сябры, яны ж уцяклі ад генацыду. Прыміце іх, дайце ім усю магчымасць, это вашыя сябры, яны вас падтрымаюць, бо трэба дэмакратычная беларуска была. А цяпер уявіце, што пойдзе так, як ідзе. Не будзе дэмакратычнай Беларусі, і ўжо няма. Вось не будзе незалежнай Беларусі. І пуцінскія танкі будуць стаяць у ашмянах. Вот тут будзе Пуцін на мяжы. Все. Не думайце, што будуць паміраць за Гданьск. Нічого не будзе. Элементарныя рэчы, вот тыя палітыкі, вітаўцы з Ландсбергі, тыя, калі ў 90-х годах агульна змагаліся супраць камунізму, тыя гэта разумелі. Тыя разумелі. У 90-м годзе 29 сакавіка Москва націснула на беларускіх камуністаў, і Прэзідыум Верховного Совета БССР выдаў заяву, каб Літва вярнула Беларусі Вільню і Віленскі край. Таму што это было незаконна, это было сталінскае незаконнае рашэнне, там прывёзілі ўсе гэтыя дакументы і так далей. Таму што Літва засведчыла пра сваю незалежнасць. І таму сказалі так: ага, хочаце незалежнасць, вяртайце нам гэтыя землі. Быў вялікі перапалох, я вам скажу. Некалькі разоў звярталіся да нас, да фронта, бо мы адразу зрабілі заяву, што это правакацыя, і ніхто, кажуць, сур'ёзна это не будзе ўспрымаць. І потым нас запрашалі, Вітаўта з Ландсбергі, каб прыехалі, вырашылі это пытанне, бо это трывожная рэч. Конечно. Мы приехали, депутаты Верховного Совета, уладили это пытанне, приняли меморандум адпаведны об этой провокации. Мы прытрымліваемся гельсінскіх пагадненняў. Мы за то, каб была свободная Литва, свободная Беларусь. Мы ж разумеем, это чужая политика, это провокация. А уявите, каб на маім месцы был бы не Зянон Пазняк, а які-нибудь вот такі Романаўскас, вот который называе жывёламі людзей, беларусаў, якія русифікаваліся. Вот уявіце сабе, што было. Было б вельмі дрэнна. Вот. Но, дзякуй Богу, тады людзі думалі наперад. Людзі разумелі, што ёсць асновай нашай свабоды. Это наша солідарнасць. Наша солідарнасць, якая мае гістарычную аснову. Мы былі ў вялікім княстве літоўскім. Мы не то, што суседзі, мы пабрацімы. Мы разам былі в одной краіне. Мы это разумелі. І будучыня наша паміж намі, вот, а не з Расіі. Ну, вот такія рэчы. Я тут такія элементарныя рэчы пачынаю казаць, таму што мне вельмі здзіўляе эта сучасная кансерватыўная ўлада,
якая просто ну, робить недопушчальныя рэчы. Яна робіць сваіх сяброў, сваіх ворагаў. Вот. Это не зна... Я так думаю, что не значит, что там это яе инициатива. Просто яны не могуць зразумець, так як і ў Еўропе, што такое агентура расійская і якая палітыка ёй праводзіцца. Мы в цяжкім становішчы беларусы находзімся, безумоўна, нас акупавалі, але мы разумеем сутнасць гэтай вайны і сутнасць гэтай палітыкі. І таму мы пераможам. Мы не будзем рабіць, у нас мала сілы, але мы не будзем рабіць памылак, якіх робяць многія палітыкі Еўропы, у тым ліку шмат хто ў Літве. І я думаю, гэта ўсё пойдзе пад адхон. Вот. Бачылі мы такое. Вось. І будучыня наша, як кажуць, закладзена ў нашай гісторыі. Так што не трэба драматызаваць, бо драматызуюць часам тое, чаго не разумеюць. Калі мы разумеем сутнасць хваробы, то мы ведаем, як яе лячыць. Зянон Станіславович, шчыры дзякуй, што вы надалі час праекту «Рацыя». Жыве Беларусі з Богам! Жыве вечна!